У эфіры Белсата кароткае выданне навінаў панядзелку 20 студзеня. У студыі для вас працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэты час. Крымінальнікі ды прарасійскія маргіналы. Лукашэнкаўскі МЗС сабраў выканаўцаў роляў незалежных заходніх назіральнікаў на так званых выбарах прэзідэнта. Гэтак легітымізаваць выбарчы фарс прыедуць трое швейцарцаў: Патрык Крэц, Вільгем Віз ды Эрик Вебер. Маргінальныя палітыкі рэгіянальнага ўзроўню, вядомыя ў Швейцарыі сваім падтрыманнем рэжымаў Пуціна і Лукашэнкі ды расійскай агрэсіі супраць Украіны. Да таго ж 61гадовы Вебер на радзіме ў розныя гады быў затрыманы і асуджаны за фальсіфікацыі на мясцовых выбарах. Ад Польшы ведомства Максіма Ржэнкова запрасіла прадстаўнікоў маргінальнай прарасійскай партыі «Фронт» на чале з частым госцем лукашэнкаўскага ТВ Кшыштафам Талвінскім. Сярод запрошаных і лідар неанацысцкай прарасійскай мілітарысцкай арганізацыі «Задружны Кронг» Арвід Пылвачэўскі. Сачыць за галасаваннем на так званых выбарах, паводле інфармацыі ЦВК, акрэдытаваныя 445 замежных назіральнікаў. Варта зазначыць, што найбольш аўтарытэтная інстытуцыя ў назіранні за выбарамі Бюро дэмакратычных інстытутаў і правоў чалавека АБСЕ сёлета, як і ў 2020 годзе, не накіруе сваёй місіі ў Беларусь. Фармальнае запрашэнне структура атрымала толькі за 10 дзён да галасавання, што не дазволіла сфармаваць місіі. Ізгой нават сярод дыктатараў. У Паўночнай Карэі улічылі Лукашэнку ў хлусні, ды заявілі, што не выступалі з прапановаю арганізацыі сустрэчы Кім Чен Ына з дыктатарам Беларусі. Днямі на нарадзе, прысвечанай вонкаваму гандлю, Лукашенко заявіў, што мае прапановы сустрэчаў на найвышэйшым узроўні ад кіраўнікоў Пакістану, Інданезіі і КНДР. Кім Йо Чонг, намесніца кіраўніка працоўнай партыі Паўночнай Карэі ды сястра Кім Чен Ына, зняпраўдзіла гэтыя заявы ды зазначыла, што гэта якраз афіцыйны Менск ужо 2 гады дамагаецца сустрэчы на найвышэйшым узроўні. Сястра паўночна-карэйскага дыктатара папікнула Лукашэнку, зазначыўшы, што для двухбаковых адносінаў патрэбная праўдзівасць ды сумленнасць. Аблава на мяжы. Гарадзенскія праваабаронцы паведамляюць пра масавыя затрыманні апошнімі днямі кіроўцаў дальнабойнікаў. Паводле інфармацыі тэлеграм-каналу «Суды», затрыманні горадня і вобласць, пры праходжанні мяжы сілавікі затрымалі сама меней 20 асобаў. У кіроўцаў цяжкавікоў правяралі мабільныя тэлефоны, шукалі лайкі, каментары і падпіскі на так званыя экстрэмісцкія рэсурсы. Пад пільную ўвагу спецслужбоўцаў трапілі як тыя, хто быў у кароткіх рэйсах, гэтак і дальнабойнікі, што даўно не былі на тэрыторыі Беларусі. Дэпартамент дзяржаўнай бяспекі Літвы папярэджвае, што ў сацыяльных сетках распаўсюджваецца фэйк пра быццам бы рыхтаванне літоўскімі спецслужбамі ваенізаваных беларускіх фармаванняў. Ведомства публікуе фота падробленага дакументу, які распаўсюджваюць у Фейсбуку, ды зазначае, што разглядае фэйкавую інфармацыю як частку інфармацыйнай кампаніі супраць Літвы. Гэткія дзеянні ў літоўскім дэпартаменце дзяржбяспекі звязваюць у тым ліку з электаральную кампаніяй у Беларусі. У дакуменце вядзецца пра быццам бы стварэнне падкантрольнага патрыятычнага клубу Ліцвіны. Спецслужбоўцы зазначаюць, што фэйкавы дакумент на літоўскай мове мае шмат арфаграфічных памылак. Каб заставацца ў курсе падзеяў, чытайце Белсат у Тэлеграм. У левым верхнім куце экрану вы бачыце QR-код, дзякуючы якому вы можете патрапіць на наш Тэлеграм-канал. Падпісвайцеся, калі для вас гэта бяспечна. У Ізраіль вярнуліся першыя вызваленыя закладнікі ў рамках прымірэння з Хамасам. У Газе баевікі перадалі прадстаўнікам Чырвонага крыжа 3 палонных жанчын. Дадому вярнуліся 24гадовая Ромі Гонен, 28гадовая Эмілі Дамары і 31гадовая Дарон Штайнбрэхер. Жанчын спачатку адвезлі на найбліжэйшую вайсковую базу, а затым на верталёце даставілі ў медычны цэнтр пад Тель-Авівам. Там яны атрымалі неабходную дапамогу, а таксама сустрэліся са сваякамі. Як паведамляецца, 2 з 3 закладніц атрымалі агнястрэльныя раненні падчас нападу 7 кастрычніка 2023 года, калі баевікі Хамасу забілі каля 1200 асобаў і ўзялі ў закладнікі 251 ізраільцяніна. Каб павітаць вызваленне закладніц, якія заставаліся ў руках Хамасу больш за год, людзі ў Ізраілі выйшлі на вуліцы. У сваю чаргу ўлады Ізраілю вызвалілі 90 палестынскіх зняволеных. Раней міністр юстыцыі краіны заявіў, што за кожнага вызваленага цывільнага ізраільцяніна ўлады вызваляць 30 палестынскіх зняволеных, а за кожную вызваленую жанчыну-вайскоўку 50 арыштаваных.
141 беспилотник запустили цягам ночы 20 студзеня расійскія войскі па тэрыторыі Украіны. З інфармацыі штабу паветраных сілаў Украіны збіць удалося 93 з іх. Яшчэ 47, у асноўным дроны-імітатары, былі лакацыйна згубленыя ў выніку працы сродкаў радыёэлектроннай барацьбы. Тым часам у расійскай Казані ўначы прагрымелі некалькі выбухаў. Відавочцы паведамляюць пра атаку на вайсковыя аб'екты і прадпрыемствы ВПК. У горадзе размешчаны авіязавод, што рамантуе расійскія бамбавальнікі, а таксама верталётны і порахавы заводы. На апошнім прадукуюць выбуховыя рэчывы для ракетаў «Калібр» ды «Іскандер». З інфармацыі шэрагу тэлеграм-каналаў, мэтаю удараў магло быць і прадпрыемства «Капа Кампазіт», на якім наладжаная вытворчасць частак лятальных апаратаў. Мясцовыя ўлады заяўляюць пра паспяховае адбіццё атакі. З іхных слоў, ніводнае з прадпрыемстваў не атрымала пашкоджанняў. Пачатак новай эпохі. Сёння ўвечары Дональд Трамп афіцыйна ўзыдзе на пасаду прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі. Напярэдадні другой у сваёй палітычнай кар'еры інаўгурацыі Трамп выступіў перад сваімі прыхільнікамі ў Вашынгтоне. 47-й прэзідэнт ЗША заявіў, што з заўтрашняга дня амерыканцам, цытата, «будзе вельмі весела глядзець тэлевізар». Традыцыйна паабяцаў зрабіць краіну зноў вялікаю, ды станчыў пад галоўны хіт гурта «Village People». Чакаецца, што адныя з першых пастановаў Трампа будуць датычыць міграцыі. У хадзе выбарчай кампаніі мільярдэр абяцаў адразу спыніць плынь людзей, якія нелегальна едуць у ЗША. Таксама, паводле інфармацыі каналу CNN, у першыя дні пасля інаўгурацыі Трамп плануе правесці тэлефонную размову з Владзімірам Пуціным, а ягоная каманда пачне рыхтаваць асабістую сустрэчу амерыканскага прэзідэнта з кіраўніком Крамля. Хуткае спыненне расійскай агрэсіі супраць Украіны было адным з галоўных вонкава-палітычных абяцанняў Трампа ў хадзе выбарчай кампаніі. На гэтым я з вами развітваюся. Больш поўная інфармацыйная карціна дня з каментарамі і аналітыкаю чакае вас у вечаровым інфармацыйным эфіры Белсату. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.